Усім прывітанне, мяне зовут Тацяна Дзямчук і гэта выпуск праца роздумы. Нагадаю, што ў працы роздумах я проста разганяю нейкія ідэі, пра што я думаю, пра што я калісьці можа быць пісала, можа не пісала, пра што мне хочацца пагаварыць у кантэксце нашых адносін з працай. І часта гэта не толькі пра працу, таму што як я часта люблю паўтараць, тое, што мы робім з сабой і з іншымі на працы, гэта тое увогуле, як мы абыходзімся з нашым жыццём. І на сённяшні выпуск мяне натхніла размова з адной маёй кліенткай пра тое, як па-іншаму да прафесій і ўвогуле да феномену працы ставяцца ў Злучаных Штатах Амерыкі, у адрозненні ад нашай культурнай прасторы. Ведаеце, я ўспомніла свае пачуцці, калі я працавала ў Штатах. Так, у мяне быў такі досвед, мне падаецца, можа, 3 ці 4 курс. Я па праграме Work and Travel паехала ў Штаты, ў штат Нью-Джерсі. Нас менавіта так вучылі там Нью-Джерсі, а не Нью-Джерсі, такі гарадок, такі пры Атлантыцы, пры акіяне, гарадок Кейп-Мэй. І вось, да, это 2016-17 год паехала я працаваць. Раптам, калі хто не ў кантэксце, Work and Travel гэта праграма для студэнтаў, дзе вы атрымліваеце працоўную візу і как-то працуеце там в Штатах і весяліцеся. Прынамсі, я так рабіла. Так вот, дзе я там працавала? Працавала я на 2 працах. Першую смену я была горнічнай у гатэлі, а ў другую змену я працавала на кухні. Гэта быў такі рэстаран морепрадуктаў, такі велічэзны, Lobster House называўся. І адзін з такіх аддзелаў гэта быў такі больш такі фаст-фуд. Там была такая кухня, дзе мы адкрывалі устрицы. Я што там яшчэ там чысціла крэветкі, рабіла вельмі такія простыя салаты, рабіла нейкія такія маленькія піцы. Ну, карацей, у нас такі быў абмежаваны набор блюдаў, якія мы рыхтавалі. І такая праца была досыць, яна была вельмі інтэнсіўная. Яна была, вельмі інтэнсіўная. Няхай будзе так. Так вот, так я прапрацавала 3 месяцы на гэтых 2 працах. І ведаеце, мне падаецца, што досвед, які я там атрымала, быў для мяне такі прям трансфармуючы. Хоць я тады не асэнсоўвала наколькі, але вось зараз, калі я нават пра гэта кажу, я так пра гэта ўспамінаю з такой удзячнасцю і з такім захапленнем і з такой вялікай цікавасцю, што са мной там такое адбылося і адбывалася. Я насамрэч не думаю, што я тут буду адкрываць нейкую Амерыку, але мне падаецца, можа быць цікавым, прынамсі, мне цікава паразважаць, а сапраўды, што ж такое там са мной адбылося і ўвогуле, чым ўсё ж такі мы так на такім базавым культурным узроўні адрозніваемся, маю на ўвазе ў адносінах да працы. І што я ўспамінаю на гэты конт? Я ўспамінаю некалькі момантаў. І адзін, который хачу падзяліцца, такая была дробязь. Я адкрывала устрыцу і, падаецца мне, я параніла палец. Это было такая досыць відавочная гісторыя, калі ты адкрываеш устрыцы, они острыя. Вот я параніла палец, у мяне пайшла кроў, і я пачала яе нейкім чынам вот прям там на кухні спыняць. Што-то там дзяўчаты мне падносілі лёд. Она всё не спынялася, не спынялася. А тут рэмарка, што в Штатах, і што мне падаецца важным, працуюць часта за гадзіну. То бок я атрымлівала там, по-моему, $10 за гадзіну. І чаму я так это падкрэсліваю? Таму што да мяне тады падышоў менеджер, а это быў пачатак смены, і кажа: «Ідзі дадому». Я помню, што я была так здзіўлена, я кажу: «Да не, я зараз спыню кроў, усё нармальна». На што ён мне кажа: «Не, ідзі дадому». Я зноў нічога не зразумела, падумала: «Божа, можа, я па-ангельску не вельмі там добра разумею, што ты маеш на ўвазе». І тут ён мне кажа, што ты зараз не працаздольная, ты губляеш час і ты не працуеш. Ведаеце, я тады помню, што я так абурылася. І мне падаецца, маё абурэнне, яно было проста такой формы прям не толькі на гэтага менеджера, а проста, мне падаецца, на Штаты, на капіталізм і на ўвесь сусвет. А як так можна з людзьмі? І зараз я тады не пайшла дадому, я неяк спыніла так адважна гэтую кроў і пачала працаваць. Але зараз я так успамінаю гэтую сітуацыю трошкі пад іншым ракурсам. Калі яе так на гэты працэс паглядзець, што адбылося? Я выпала з працы на пэўную колькасць хвілін. 5, 10, 15, 20, але неважна. Але што акрамя гэтага? Мне падаецца, 20 хвілін бы мне прабачылі, тут не праблема. Мне падаецца, і тут как бы мой ужо HR-скі досвед, ён так налягае на гэты ўспамін са Штатаў. Калі я захварэла, напрыклад, ці я параніла палец, што з мяне можна патрабаваць?
Я ж магу працаваць так вельмі акуратна, быць не суперэфектыўнай, тыпу я салатку зраблю, але зраблю яе так трошкі павольней, чым я рабіла. І чаму я думаю, што вось такая логіка можа быць не ў тым, што ты мне не патрэбна, да, там ідзі дадому, калі ў цябе паляць, а ў том, што складана патрабаваць чалавека, который адчувае нейкі боль. Да, то бок все ж таки мы людзі. І тут я ўспамінаю гісторыю пра тое, што ў нас нашай культурнай прасторы, прынамсі ў кампаніях, дзе я працавала, нейкі мой асаблівы асабісты досвед і ці досвед маіх калег. Калі мы хварэем, мы часта прывыклі ўсё роўна працаваць ці ў адпачынку адказваць. Там же ну я ж просто раблю вось гэтую вот ну это ж моя работа, я павінна і робім нейкія такія вымаганні, але мы маем тут падвойную выгаду насамрэч. Таму што калі я так працую, я ж хачу навошта я гэта раблю? Мяне ну я тут кажу пра выпадкі, калі нас не прымушаюць гэта рабіць. Я кажу пра тое, што калі там в кампаніі табе кажуць: "Ну ідзі на бальнічны". А я такая: "Нет, я буду працаваць". Я зараз, канешне, утрую. Што я хачу сказаць, што я часта заўважаю такі падыход, да, ў нашай культурнай прасторы. Калі мы хворы ідзем на працу ці пачынаем вот да адказваць на паведамленні падчас адпачынку. І колькі я чула такога, што гэта я проста менеджер, у мяне работа такая. Я вельмі раю падумаць, якую выгаду мы з гэтага маем. Магчыма, якая тут можа быць выгада? Я такім чынам магу дзесьці заманіпуляваць. Напрыклад, калі мой начальнік будзе казаць какие-то штукі, которые мне непрыемны, ці, напрыклад, захоча мяне звольніць, ну раптам. Я магу ткнуць на гэта, што ах ты мудак, я ў лякарні зноў там ляжала, а ты мне зараз штраф за памылку мою даеш. І вот эта штука, которая робіць нашы адносіны з працай і на працы досыць нездаровымі. Таму што там, дзе ёсць маніпуляцыя, там не пра нейкія прамыя адносіны. Пра што мне навучыў досвед Штатах, там вельмі хутка это абрубаецца. Умоўна кажучы, ён просто, магчыма, не хацеў, каб я вот з хворым пальцам, такая бедная няшчасная, расказвала, што нягледзячы на ўсё, я ўсё роўна тут працую, да, і потым нейкім чынам гэтым маніпулявала. Гэта адна ідэя. Што ёсць яшчэ? Штаты мяне навучылі таму, што няма ў гэтым свеце сорамных прафесій і работ. Ёсць толькі работы, за которые неяк мала плацяць, напрыклад. А ў Штатах гэта зусім па-іншаму. Да? Вось, напрыклад, я думаю, шмат хто ў курсе, што розныя такія рабочыя прафесіі ў Штатах аплачваюцца досыць добра. І калі параўноўваць, напрыклад, з нейкім беларускім досведам, то это прям гісторыя, которая ну там на $1000, да? Я помню такую гісторыю, што можа там апошнія тыдні дапрацоўвала на кухні, і са мной ну бо там уже праграма заканчивалася, і са мной пачала працаваць жанчына, амерыканка. І калі я спытала, а што, дзе, як яна, ну мы просто знаёміліся, яна кажа, што ўвогуле яна працуе менеджеркай у лагістыцы. І ну просто в morning shift, то бок у яе просто па вечарах ёсць час, а яшчэ ёй патрэбны зараз грошы. Яна выплачвае там лізінг, я не помню, што яна выплачвала. І яна вырашыла гэты час неяк падпрацаваць і пайшла працаваць на кухню. І я была так уражана, што вот яна менеджерка, і яна ідзе працаваць на кухню, і ёй ок. Яна не казала гэта, ведаеце, з такімі з нейкім выпраўданнем, што блін, просто мне зараз патрэбны грошы, яна просто пра гэта распавядала як пра факт. І у мяне нават не ўзнікла ідэі: "А, ты менеджерка". Просто ў Штатах гэта нармальна. І калі я прыбірала ў гатэлях, я кожны раз была ў шоку, калі мне госці шчыра дзякавалі за працу. Вот это вот thank you for your job. Я кажу, там амерыканцы не шчырыя. У гэтых словах была шчырасць. Я паўсюль у захапленні ад таго пачуцця павагі, вот этой рэспектабельнасці, якой яны ставяцца да любой работы, нават да работы, вот я нават зараз кажу нават, і да працы прыбіральшыцы. Таксама памятаю, што мы з каліжанкай аднойчы прыбіралі, і да нас выйшла амерыканка, якая вельмі выбачалася. Яна была такая прям разгубленая, она выбачалася і такая казала пра тое, што яна пакінула там у пакоі вялікі такі мэс, і што там мне шкада, ну она казала, што мне шкада, што вам прыйдзецца з гэтым разбірацца, што вам прыйдзецца это прыбіраць. І вот прям вельмі там вот такое выбачэнне на выбачэнні, і адразу нам у рукі дала $50, ну як на чаевыя. І мы тады мы з сяброўкай просто былі у такім жаху. Мы просто думалі, мы зараз адкроем вот дзверы пакоя, а там просто будзе, ну, прабачце, лайно размазанае па сцяне, і нам прыйдзецца гэта выціраць. Ну, то бок мы ўжо ішлі, ці я не ведаю, ці труп там нейкі у лядоўні будзе, ну, карацей. А мы аказалася, што яна адпачывала там з бацькам, які
можа ён інвалідам быў ці што, але ён абмачыўся на ложку і нам проста трэба было перасцяліць пасцель. Ведаеце, вось такое стаўленне, вот это стаўленне, дзе няма сораму ў прафесіях, што ты можаш працаваць у колькі заўгодна год і браць там іншую працу. Карацей, што гэта ўсё нармальна і ўсё рэспектабельна. І гэта давала столькі свабоды. Ведаеце, я калі проста ўспамінаю наш кантэкст, ну, прынамсі кантэкст, у которым я расла, у нас жа прям сапраўды ёсць прям сорамныя працы. Напрыклад, ну, ці вось такія фразы, што ой, яна з вышэйшай адукацыяй пайшла валасы людзям стрыгчы. Ну вы чулі ці там я не ведаю. Яна нікуды ёй не проста нікуды не ўзялі. Пайшла яна прыбіраць кватэры, і это з такім шкадаваннем і з такім вось такім нарцысычным такім: "Ах, бедняжка". Хаця это мог быць проста свядомы выбар чалавека, а мог быць да што заўгодна магло быць. Камон, чалавек ідзе, працуе і зарабляе грошы. Канец. Мне прям зараз, калі я пра гэта вось кажу, прям зараз уяўляецца гэта такой вялікай ямай сораму, побач з якой ты стаіш і пачынаеш скідваць туды ўсё тое, што тыпу недастаткова рэспектабельна, недастаткова крута. І толькі парадокс у тым, што стоячы каля гэтай ямы і скідваючы туды іншых, ты стаіш там сама і мусіш часта азірацца і быць заўсёды такім начеку. А раптам хтосьці скіне цябе туды саму. Таму што ты гэта бачыш і ты побач. Праца гэта толькі праца. І вось неяк на такой на такім шматкроп'і я і хачу закончыць гэты выпуск. Вялікі дзякуй.